Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу, ёсць кніга, якая не губляе сваёй актуальнасці ўжо на працягу тысячагоддзяў. Тэксты святога пісання спачатку старанна перапісваліся, а пасля друкаваліся. І сёння мы паразмаўляем пра важнае выданне. Першы афіцыйны рыма-каталіцкі пераклад пяцікніжжа Маісея на сучасную беларускую мову. У студыі радыё Марыя доктар біблійнай тэалогіі Марына Пашук. Хвала Христу! Хвала Христу! Вітаю ўсіх слухачоў радыё Марыя і таксама тых, хто будзе глядзець гэтыя відэаматэрыялы. Дзякую за запрашэнне. Спадарыня Марына, перш за ўсё хочацца запытаць, у чым асаблівасць пяцікніжжа Маісея у зборы кніг Старога Запавету? Увогуле збор кніг Старога Запавету гэта ўжо такая хрысціянская назва, а у габрэяў гэты збор называўся Танах, святое пісанне. Гэта былі тры такія зборы: Тора, Невіім і Кетуім, або інакш закон, прарокі і пісанні. І вось гэтая першая частка Тора, увогуле на габрэйскай мове гучыць як Тора, але мы, паколькі націскное, то мы ставім націск на Тора. Гэта закон, навучанне, пэўнае такое кіраўніцтва на шляху, у дарозе, напрыклад. І Тора, альбо закон, гэта як бы сэрца гэтага Танаха, таму што у ім заключаны усе рэлігійныя, усе маральныя законы, па якіх павінен жыць выбраны народ. І Тора гэта кнігі, называюць яшчэ пяцікніжжа, таму што гэта першыя 5 кніг Танаха. Гэта кніга быцця, кніга зыходу, кніга Левіта, кніга лічбаў і кніга другазаконня. Усе гэтыя кнігі у габрэйскім Танаху маюць свае назвы, што адметнае. У Танаху все кнігі называюцца альбо ад дзеючай асобы, альбо нейкая сутнасць кнігі выносіцца на першы план. А пяцікніжжа Маісея, вось менавіта гэта 5 першых скруткаў, маюць свае назвы. Першая кніга, кніга быцця, напрыклад, называецца Берешит, на пачатку. Другая кніга называецца Ваікра, і паклікаў Маісей, пан Бог Маісея з шатра. Чацвёртая кніга, напрыклад, гэта кніга Бамідбар. І яна расказвае пра падарожжа габрэяў праз пустыню ад гары Сінай ужо абяцаную зямлю. А кніга апошняя, другазаконне, гэта кніга Деварім, альбо словы, якая змяшчае такіх 7 прамоў Маісея. 7 прамоў. Таксама вельмі сімвалічная лічба, 7, вельмі такая важная лічба ў святым пісанні, таму што яна кажа пра дасканаласць. Спадарыня Марына, тэкст святога пісання перапісваўся ад рукі. Якія былі такія патрабаванні да перапісчыкаў, каб вось захаваць гэты тэкст у святым выглядзе? Увогуле, тых, хто займаўся перапісваннем кніг, святых кніг, іх называлі сфарім, то есть соферы. І гэтыя перапісчыкі, саферы, яны мелі пэўныя прынцыпы перапісвання гэтых кніг. Самым галоўным прынцыпам перапісчыкаў гэта была дакладнасць. Нельга было прапусціць слова, нельга было дадаваць словы. Таму, напрыклад, святое пісанне Тора у Ленінградскім кодэксе мае цэнтральны свой верш такі. Кажуць, што кніга Левіта 8.8. І гэта цэнтр альбо сярэдзіна ўсёй Торы. То есть палова да гэтага верша і палова пасля гэтага. Вось. І у канцы кожнай кнігі Торы менавіта гэтыя перапісчыкі яны пісалі колькасць вершаў. А у канцы, напрыклад, усёй Торы пісалі не толькі колькасць вершаў,
а яшчэ пісалі колькасць літар. І ўсяго гэтых літар, па-мойму, налічвалася 400 845, па-мойму. Вось. А колькасць вершаў было, па-мойму, 97 946, нешта такое, альбо 956. Ось. Для нас гэтыя лічбы такія, ну, мы іх не адлюстроўваем у перакладах, хаця ў Ленінградскім кодексе яны ўсе ёсць, а мы іх не адлюстроўваем у перакладзе, таму што для нас у перакладзе, напэўна, будзе больш і літар, і словаў, таму што гэта пераклад. А пры перапісванні менавіта святых скруткаў былі перапісчыкі, і былі ў нашым разуменні карэктары, якія пасля перапісчыка сядзелі і лічылі словы. І калі было зашмат, значыць, трэба было знайсці гэтае слова лішняе, перапісаць усё. Ось. А калі не хапала, таксама трэба было перапісаць увесь скрутак. І яшчэ такая адметнасць, што Тора не была адной кнігай. Тора гэта 5 скруткаў. 5 скруткаў. Вось, і таму па-грэцку нават называлі іх пентатэух, то есть футляры, там што скруткі захоўваліся ў футлярах. І таму это былі такія 5 футляраў, у якіх захоўваліся скруткі Торы. Самага галоўнага збору у зборы Танаху, таму што гэта сэрца ўсяго Танаха. Сэрца у нашым разуменні старога запавету. Мы кажам пра новае выданне, пра пераклад і кажам пра тое, што гэта першы афіцыйна рыма-каталіцкі пераклад на сучасную беларускую мову. Ці былі да гэтага выдання спробы перакладу пяцікніжжа Маісея на беларускую мову? Ну, канешне, трэба згадаць Францішка Скарыну, таму што гэта менавіта ён быў першым са сваім пяцікніжжам, увогуле са старым запаветам, толькі там былі не ўсе кнігі у зборы старога запавету. А што датычыць сучаснасці, то гэта, канешне, наш легендарны ксёндз Уладзіслаў Чарняўскі, які ў 2002 годзе выйшла ягоная кніжка, ягоны пераклад, а пасля ўжо з'явіўся цэлы пераклад усяго старога запавету і новага запавету таксама. Ну, яшчэ трэба згадаць пра 1973 год, па-мойму. Гэта пераклад Янкі Станкевіча і Майсея Гітліна, але час, эміграцыя зрабілі свой адбітак на гэтым тэксце, і чытаць яго сучаснаму чытачу вельмі цяжка. І таму, ну, напэўна, заўсёды будзе патрэба ў такіх сучасных перакладах. А афіцыйна каталіцкая, рыма-каталіцкая перакладу пяцікніжжа ўвогуле не было. Это першае. Калі казаць увогуле пра пераклад святога пісання на беларускую мову, то у чым розніца перакладаў у розных хрысціянскіх канфесій у Беларусі? Ну, розніца перакладу святога пісання будзе, таму што, па-першае, это кананічнасць кніг. У пратэстантаў будзе іншая колькасць кніг. У праваслаўных таксама будзе іншая колькасць кніг. Ну і каталіцкі канон таксама мае сваю лічбу кніг кананічных. Што датычыць пяцікніжжа, ну тут 5 кніг ва ўсіх канфесіях будзе аднолькавая. Это будуць 5 кніг, канешне. Адметнасць у тым, што кожны перакладчык мае свой стыль. Калі гэта індывідуальны пераклад, то гэта зусім іншая рэч. Калі гэта супольная праца, гэта яшчэ іншая справа. І тым больш, што кожны перакладчык працуе ў пэўнай сваёй традыцыі, у традыцыі сваёй канфесіі. І таму, канешне, гэтыя пераклады могуць адрознівацца пэўнай лексікай. Вось. Ну, але сутнасць і пасланне ўсё роўна застанецца тое самае. Як доўга ствараўся гэты пераклад і хто ўваходзіў у секцыю па перакладзе? Гэты пераклад ствараўся, ну, так скажем, 5 гадоў, але той, хто працуе ў секцыі, яны акрамя гэтай працы мелі іншыя працы, яны перакладалі рытуалы, яны перакладалі таксама розныя дакументы касцёла, таму гэтая праца ішла як бы паралельна, і ў гэтым такая, ну, складанасць, не толькі што ўсе адразу заняліся гэтым перакладам. Вось. Некаторыя тэксты ствараліся раней, выйшлі яны ў лекцыянары, і таму іх трэба было пераглядаць,
па-новаму неяк глядзець на гэтыя пераклады, на тэкст. Таму, ну, скажем так, 5 гадоў з 2020 года. А якія гэта спецыялісты, якія ўваходзілі ў секту? У асноўным гэта святары розных навуковых ступеняў, і доктар, і ліцэнзіят, і бакалаўры. І таксама светскія асобы, гэта філолагі. На тытульнай старонцы напісана «Пераклад з арыгінальнай мовы». З якіх жа тэкстаў адбываўся пераклад? Ну, вельмі добра, што вы кажаце, што з арыгінальнай мовы, таму што арыгінальных тэкстаў, то есть зыходнага такого арыгінальнага тэксту, з якога мы маглі перакласці стары запавет, няма. Ну, это так, як, напрыклад, чыёсьці пісьмо мы захавалі, а пасля яго згубілі, пасля ўспомнілі, што там было, і напісалі яго зноў. Так вось так справа выглядае з тэкстам, з якога перакладаюць святое пісанне. Падставай служыць, канешне, Ленінградскі кодэкс. Гэта самы поўны, то есть поўны збор кніг старога запавету, які захаваўся на габрэйскай і арамейскай мовах. Пяцікніжа – гэта габрэйская мова. Што датычыць іншых кодэксаў, напрыклад, з Алепа, пяцікніжа дамаская, то, на жаль, гэтыя рукапісы захаваліся не цалкам. І таму, у асноўным, гэта Ленінградскі кодэкс. Ён стаў асновай для стварэння крытычнага такого выдання, якое называецца «Штутгартская Біблія». Выйшла яна ў 1979 годзе, па-моему, і другое выданне было яшчэ ў 97 годзе. І вось гэтае крытычнае выданне, якое бярэ пад увагу розныя рукапісы, якія захаваліся не цалкам, але часткова, яны ў крытычным апараце мае ўсе гэтыя допісы, заўвагі, спасылкі, якія паказваюць, як гэты тэкст альбо гэты фрагмент выглядаў вось у гэтых іншых рукапісах. І гэта вялікая дапамога для перакладчыка. Але зараз ёсць яшчэ і спроба біблістаў, крытыкаў тэксту, якія ствараюць Біблія Квінта. То есть гэта яшчэ больш дасканалы такі тэкст для біблістаў, для перакладчыкаў, для экзегетаў, якія бярэ пад увагу новыя адкрыцці, новыя рукапісы, якія знайшлі, расшыфроўку рукапісаў з Кумрана. Таму вось гэта асноўныя тэксты, з якіх вядзецца пераклад. А якія асаблівасці трэба ўлічваць сучаснаму перакладчыку, каб перакладаць тэкст святого пісання? Адзін бібліст сказаў, што першую чаргу трэба ведаць вельмі добра родную мову. Таму што усе тэксты, якія перакладаюцца, яны, канешне, павінны перакладаць і перадаваць сэнс. Калі не будзе сэнсу, а будзе дакладны пераклад, то ён таксама нікому не будзе патрэбны. А вось выхапіць гэты сэнс часамі бывае вельмі цяжка, каб яго перадаць так, каб чытач, які возьме ў рукі кнігу, мог зразумець, пра што ж кажа святы тэкст. Напрыклад, ёсць такія моманты, гульня словаў, якая абсалютна не перадаецца ў перакладах. Славутая іш-іша, мужчына-жанчына, славутая Адам-Адама, чалавек-зямля, славутая Арур-Арумім, да, хітры і там, як то называецца, ну, такі каварны, да. І яшчэ, напрыклад, Каін і Каніці. Каін імя і Каніці – это той, каго набыла Ева. Той, каго набыла Ева, да? Яна кажа, я нарадзіла Каіна, таму што яго Каніці атрымала ад Бога. Як гэта пераклад зрабіць на беларускую мову? Зразумела, што вельмі цяжка гэта ўсё такія рэчы перадаваць. Ці былі якія-небудзь спрэчкі ў секцыі, такія складанасці, якія доўгі час не вырашаліся? Ведаеце, для сумеснай супольнай працы вельмі важнай рэччу з'яўляецца гэта імкненне да супольнага дабра справы. Таму мы не кажам пра нейкія спрэчкі, а мы кажам пра нейкае аптымальнае
і вельмі добрае вырашэнне пэўных пытанняў. І таму тут спрэчак абсалютна не было, а ўсе з добрай волі шукалі найлепшага нейкага варыянту. Ну, напрыклад, хтосьці хацеў, каб мы напісалі каменныя табліцы з 10 запаведзямі, каб мы напісалі мацэбы, так як яны гучаць у габрэйскім тэксце. Ну, але гэта такая габрэізацыя тэкстаў, да, і для нас яна, падавалася не вельмі такой патрэбнай. Хтосьці прапанаваў напісаць гэта іншымі тэрмінамі. Ну, але ўсё ж такі спыніліся на тым, што гэта будуць менавіта табліцы такія, каменныя табліцы з 10 Божымі запаведзямі. Тэкст дастаткова аб'ёмны, шмат нейкіх было спрэчных момантаў, но вось ужо вы падыходзілі да завяршэння. Ці вось у канцы ўсе былі задаволеныя тым, што надрукавана? Я думаю, што першае выданне, цяжка сказаць, што это ўсё дасканалае. Дасканалых перакладаў няма, іх заўсёды можна ўдасканальваць і ўдасканальваць бясконца. Напэўна, знойдуцца нейкія моманты, якія варта было паправіць, трэба было паправіць, але першы крок зроблены. І гэта сведчыць пра тое, што ўсё ж такі касцёл на Беларусі імкнецца чытаць, маліцца і думаць пра Пана Бога па-беларуску. Гэта вельмі прыгожа. І гэта радуе. У гэтым выданні ёсць дадатак, так, і тут біблійны слоўнік, ілюстрацыі, карты. Чым гэта можа быць цікава, карысна для чытача? Па-першае, цікава і карысна для чытача тым, што пяцікніжжа расказвае пра часы вельмі далёкія для сучаснага чалавека. Многія ўсё ж такі тэрміны трапляюцца ў пяцікніжжы, і яны патрабуюць пэўнага тлумачэння, раз'яснення. І таму, калі чытач сустрэнецца з такімі праблемамі, можна зазірнуць у біблійны слоўнік і знайсці там адказ на хвалюючае яго пытанне. Па-другое, ёсць ілюстрацыі, якія проста нам дапамагаюць візуальна наблізіць тую рэчаіснасць, тую ж святыню, той жа дзядзінец, тыя ж прылады, начынні, якія там былі, каб уявіць, як гэта ўсё ж такі выглядала, як выглядала гэтая скінія, што там было, што было самае галоўнае. Гэта вельмі карысная рэч. А карты гэта, безумоўна, вельмі неабходная рэч, таму што каб уявіць сабе ў прасторы, дзе адбываліся гэтыя падзеі. У прадмове біскуп Александр Яшэўскі напісаў: «Святы Геранім, перакладчык святога пісання на лацінскую мову, казаў: няведанне пісання – гэта няведанне Хрыста. Таму няхай кожны, хто адкрые гэтае выданне, адчуе праз яго жывы голас Бога, які прамаўляе да нашага сэрца, вучыць, суцяшае і вядзе». Што вы скажаце нашаму чытачу? Я скажу, што Тора, гэта, я ўжо казала, гэта навучанне, настаўленне. Бог запрашае чалавека да дыялогу. І чалавек у гэтым дыялогу павінен даць свой адказ. І гэтым адказам з'яўляецца выкананне пэўных законаў. Яны называюцца законы, але гэта не законы, якія нас абмяжоўваюць. Не тое, што неяк абмяжоўвае нашу волю, робіць складаным наш жыццёвы шлях, а гэта тое, што нас набліжае да Пана Бога. Многія габрэі кажуць, што Тора – гэта шлях да Бога. Кожны чалавек хоча знайсці шлях да Бога, і Тора, альбо пяцікніжжа Майсея, гэты шлях паказвае. І вельмі цікавая рэч, што цэнтральным момантам пяцікніжжа Торы з'яўляецца менавіта кніга Левіта. І вось гэтая кніга Левіта, яна якраз паказвае гэтыя шляхі набліжэння да Бога. Як можна наблізіцца да Бога? Праз што? І самы важны адказ, што Тора – гэта закон, які вядзе назад нас да гармоніі, спакою і ладу, які быў у раі.
І таму сінайскі запавет, які адбыўся на гары Сінай, гэта аднаўленне як бы стварэння, аднаўленне чалавека, аднаўленне ягоных адносінаў з панам Богам. Гэта ўсведамленне, хто ён перад абліччам пана Бога. Стварэнне, якое павінна на любоў Бога адказаць такой жа любоўю. Спадарыня Марына, да вас асабістае пытанне. Як вы захапіліся тэалогіяй і біблійную тэалогію полюбілі? Ведаеце, я, канешне, у маладосці з цяжкасцю успрымала тэксты Святого Пісання, таму што неведанне пэўных гістарычнага кантэксту, неведанне пэўных традыцый. Гэта ўсё пэўныя, ведаеце, адна жанчына, прачытаўшы Тору, сказала, што як можна чытаць такую кнігу, калі там столькі крыві, столькі забойстваў. Вось. І такое, напэўна, адчуванне ў многіх, хто распачынае чытанне Бібліі са старога запавету. Але калі знаёмішся з кантэкстам, калі знаёмішся з традыцыямі, менталітэтам тых людзей, то разумееш, як яны шукалі вобраз праўдзівага Бога. Яны яго хацелі прадстаўляць у вобразе так, як яны ўспрымалі, паводле чалавечых нейкіх мерак, суджэнняў, што Бог таксама злуецца, Бог радуецца, Бог плача, Бог можа забіць, Бог можа ўваскрасіць. Вось. Але поўны вобраз Божы адкрыў нам Езус Хрыстос. І гэта ў словах. Бог ёсць любоў. Але перш чым дайсці вось да такой высновы, людзі старога запавету прайшлі стагоддзі. І гэта быў вельмі такі шлях пошуку, шлях крочання па цернях, напэўна. І яны гэты вобраз Божы, дзякуючы Езусу Хрысту, маглі адкрыць. Некаторыя адкрылі. І для нас, хрысціянаў, гэта вельмі важная рэч, новы запавет, які нам як бы раскрывае цалкам вобраз праўдзівага Бога. А захапілася я Святым Пісаннем, дзякуючы выкладчыку, які быў на вучэльні, на якой я вучылася, і з якім я сябрую да гэтага часу. Это ўжо старэйшы чалавек, гэта той, хто вадзіў пілігрымкі па святой зямлі, і да гэтага часу водзіць гэтыя пілігрымкі, хаця яму ўжо за 70 гадоў. Гэта Вальдэмар Храстоўскі, ксёндз-прафесар. І менавіта дзякуючы яго выкладам, ён наблізіў настолькі стары запавет, настолькі раскрыў прыгажосць гэтага запавету, што я просто была ў захапленні. І дзякую Божаму провіду, што я таксама была ў пілігрымцы ў святой зямлі разам з гэтым прафесарам, і гэта была небывалая прыгода. Пакінула след у маім жыцці на ўсё, на ўвесь час. Спадарыня Марына, а яшчэ такое пытанне. Пераклад святога тэксту – гэта вялікая адказнасць. Ці не бывае такога страху падступацца да гэтага тэксту? Страх быў бы, калі б не было б, напэўна, пэўнай адукацыі. Тады страх ёсць. Хаця ў некаторых момантах, калі пэўны фрагмент можна перакласці, альбо нейкае слово можна перакласці па-рознаму, не страх, але цяжкасці і дылемы, што выбраць. Вось у гэтым плане. А так, проста не спяшацца спакойна з малітвай, і ўсё будзе добра. Гэта пераклад. Ён заўсёды застаецца перакладам. Таму, калі хто можа чытаць арыгінальны тэкст, чытайце арыгінальны. Хто не можа, то даём пераклад, які можам, які ўмеем. Дзякую вялікі ўсім перакладчыкам, якія зрабілі гэта для нас і наблізілі тэкст на беларускай мове. Мы можам да яго далучыцца. Дзякую вам вялікі за ўдзел у перакладзе і за гэтую размову.
Я таксама дзякую і таксама дзякую усім, хто удзельнічаў у гэтай справе, бо сапраўды гэта было вельмі нелёгкая рэч, таму што многія працуюць на сваіх працах, і гэта была такая дадатковая праца для іх, але яны вельмі адказна да гэтага падыходзілі і вельмі дакладна ўсё рабілі. Так што гэта не толькі нейкая вузкая кола, гэта вялікая кола, гэта і ксёндз Валерый Мартиноўскі, і ксёндз Віктор Жук, і ксёндз Ян Кучынскі, і ксёндз Ян Крыміс, кіраўнік нашай секцыі, і айцец Аркадий Куляха. Гэта таксама і Марыля Барткова, якая працуе ў музеі Янкі Купалы, дарэчы. І яна паміж гэтымі экскурсіямі чытала гэтыя тэксты, выбірала іх і правярала. Гэта і Антон Кузьміч, наш знаўца класічных моваў. Так што гэта праца вялікай групы людзей. Всім таксама дзякуем. Чытаем новае выданне Пяцікніжжа Маісея на беларускай мове і слухаем радыё Марыя. З Богам! Культурная раніца з Таццянай Сапегай.